Добрый дзень, мяне зовут Сайко Інна, я старшы навуковы супрацоўнік музея Максіма Богдановича, які з'яўляецца літаратурным аддзелам Гродзенскага дзяржаўнага гісторыка-археалагічнага музея. Сёння я хочу распавесці вам пра самавар, які з'яўляецца не проста прадметам для награвання вады, а сапраўдным сімвалам дабрабыту і гасціннасці. Гісторыя самавара налічвае не адно стагоддзя, але папулярнасць ён набывае ў другой палове 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Свой самавар быў і ў кватэры, якую здымалі на Гродзенскім Новым Свеце Богдановича. У экспазіцыі нашага музея у адным з мемарыяльных пакояў, а дакладней у гасцёўні, таксама знаходзіцца самавар. Гэты самавар братоў Шамарыных. Дзейнасць фабрыкі братоў Шамарыных распачалася ў канцы 80-х гадоў 19-го стагоддзя, а ўжо ў самым канцы таго ж самага стагоддзя быў адкрыты гандлёвы дом братоў Шамарыных. Прадукцыя гэтай фабрыкі выстаўлялася на розных міжнародных і ўсерасійскіх выставах. У тым ліку яна была прадстаўлена і на выставе, якая праходзіла ў 1896 годзе ў Ніжнім Новгарадзе. А пачынаючы з 1906 года сваю прадукцыю браты Шамарыны пастаўлялі і да двара персідскага шаха. Пра гэта сведчаць клеймы, якія ёсць на нашым самавары. Для таго, каб засцерагчы стол, абрус, на які ставіўся самавар, пад яго маглі выкарыстоўваць паднос. Ёсць такі паднос і ў экспазіцыі нашага музея. Гэты паднос яшчэ адной не менш вядомай фабрыкі братоў Варанцовых. Дзейнасць гэтай фабрыкі распачалася ў сярэдзіне 19-го стагоддзя. Іх прадукцыя таксама прадстаўлялася як на міжнародных, так і ўсерасійскіх выставах. У тым ліку прадукцыя выстаўлялася і на ўсерасійскай выставе 1882 года, якая праходзіла ў Маскве. Сведчаннем гэтаму з'яўляецца кляймо на нашым падносе. Самавар часта называюць генералам стала за яго вялікія памеры, за цэнтральнае месца, якое адводзілася яму на стале. Ён нібы узвышаўся над усім астатнім посудам і збіраў усю сям'ю вакол сябе. Самавар малявалі на сваіх карцінах мастакі. Ён неаднаразова ўзгадваўся на старонках твораў мастацкай літаратуры. Адзін з вершаў самавару прысвяціў і класік нашай беларускай літаратуры Максім Богданович. Сцюжа, змрок, я ізноў хвараваты, у сэрцы думак дакучных цяжар, заварыць бы гарачай гарбаты, разагрэць бы хутчэй самавар. Запяе ён і тонка, і ціха, зазіяе на спод аганьком, і развеецца цёмнае ліха над маім абагрэтым кутком.